Першая кніга цароў, раздзел 11. І вырушыў Наас аманеец і пачаў ваяваць супраць горада Явіс у Галаадзе. І сказалі Наасу усе жыхары Явіса: «Заключы з намі саюз, і мы будзем служыць табе». І Наас аманеец адказаў ім: «Заключу з вамі саюз з гэтаю умовай, што кожнаму з вас выкалю правае вока і выстаўлю вас на пасмяянне перад усім Ізраэлем». І адказалі яму старэйшыны Явіса: «Дай нам 7 дзён, каб мы маглі разаслаць пасланцоў ва ўсе межы Ізраэля. І калі не будзе нікога, хто абароніць нас, мы выйдзем да цябе». І прыбылі пасланцы ў Габу, горад Саўла, і сказалі прамову перад усім народам. І залямантаваў увесь народ і заплакаў. І вось Саул прыгнаў валоў з поля і сказаў: «Што здарылася, што народ плача?» І расказалі яму словы людзей з Явіса. І сышоў на Саула дух Господаў, калі пачуў ён гэтыя словы, і ахапіў яго гнеў страшэнны. І ўзяўшы пару валоў, ён пасек іх на часткі і паслаў праз рукі пасланцоў ва ўсе межы Ізраэля, кажучы: «Хто не выйдзе і не пойдзе за Саулам і Самуэлем, так станецца з яго валамі». І ахапіў страх Господаў народ. І выйшлі яны ўсе, як адзін чалавек. І ён палічыў іх у Базеку. І было 300 000 сыноў Ізраэля, а ваяроў Юды было 30 000. І сказаў ён пасланцам, якія прыбылі: «Так скажыце жыхарам Явіса ў Галааде: заўтра, калі сонца прыгрэе, прыйдзем вас ратаваць». І вярнуліся пасланцы і расказалі гэта жыхарам Явіса, а тыя вельмі усцешыліся і сказалі: «Раніцай мы выйдзем да вас, і вы, што захочаце, зробіце нам». І сталася, калі прыйшоў наступны дзень, што Саул падзеліў народ на 3 часткі, і яны на світанні уварваліся ў сярэдзіну лагера і забівалі аманіцян да дзённай спякоты, а астатнія рассеяліся так, што не засталося сярод іх 2 разам. І казаў народ Самуэлю: «Хто гэта казаў? Ці можа Саул цараваць над намі? Аддайце нам гэтых людзей, і мы заб'ём іх». І Саул сказаў: «Ніхто не будзе забіты ў гэты дзень, бо сёння Господ учыніў збаўленне для Ізраэля». А Самуэль сказаў народу: «Хадземце, пойдзем у Галгал, і там адновім уладу царскую». І вырушыў увесь народ у Галгал, і ўстанавілі там царом Саула перад Господам у Галгале, і там склалі ахвяры прымірэння перад Господам. І ўсцешыўся там вельмі Саул і ўсе жыхары Ізраэля.